Доброй раніцы. Сёння нядзеля. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Молимся за святый костюм, как запанавала у іх сапраўдная вернасць, для якой паклікаў яго Езус Христос. Цябе просім. Молимся за святого Отца, каб ён так, як апостол Петр, умацаваў сваіх братоў у веры. Цябе просим. Молимся за ўсіх людзей, якія сталі ахвярамі стыхійных бедстваў, каб яны атрымалі дапамогу і маглі распачаць новае жыццё. Цябе просим. Молимся за медицинских работников, каб яны з адказнасцю ставіліся да сваёй працы і бралі прыклад з добрага самарканіна. Цябе просім. Молимся за наших памерлых братоў і сясцёр, каб з крыніцы Божай міласэрнасці яны атрымалі адпушчэнне грахоў і вечную радасць. Цябе просим.
Молимся за нас, тут собраних, как уділу таємниці святої Інши дав нам силу для переодолення щоденних проблем і клопотів. Тебе просимо,